Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашукі. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі, і абмяркоўваць мы сёння першы наш стрым будзем разам з палітычным аглядальнікам, ці як ён сам сябе назваў, сухім аналітыкам Віталём Цыганковым. Ну, я б не сказаў, што надта ўжо сухі такі, я б нават сказаў элегантна сухі аналітык Віталь Цыганков. Прывітанне, Віталь. Першае прывітанне, першы раз я в 11 першым, так сказать, твоим эфиры, знаешь, одразу вспоминается... Ну, ты хочешь, ты задаси тренды. Да, вспоминаются всякие анекдоты пошлые на конт. Перший, сегодня перший, да? Так что сегодня я перший. Ну, можно и так сказать. Ну, вот, покольки ты сегодня перший, тебе и доведется отдуваться за Трампа. І за ўсю Амерыку, і за ўсю міжнародную палітыку. Ўсё ж таки назваўся сухім аналітыкам, как говорится, полезаю в студию Еврорада. Віталь, давай ведаеш, што пачнем. Прыгадаем наши папярэднія размовы, спробы прааналізаваць, што там будзе, як там Трамп будзе сябе паводзіць яшчэ да прэзідэнцкіх выбараў у ЗША. І ты тады казаў, што ну не трэба тут уже с аднаго боку не трэба панікаваць, з другога боку крычаць там, вот там гэты клоун, там гэты прыйдзе, там невядома што будзе, там ці яшчэ што-небудзь. Паглядзім, пасядзім, пачакаем там, вот. І ўвогуле прыводзіў доказы таго, што ну как бы Трамп чакаць ад яго, ну на прыкладзе папярэдняга яго кадэнцыі, чакаць, што ён там я не ведаю, будзе там забудзе пра Украіну там ці не будзе падтрымку даваць. Ну не варта, бо ўсё ж таки ёсць там, карацей кажучы, каму ёсць жаданне, той можа пераглядзець тыя нашыя папярэднія эфіры. Сёння у тебе якое стаўленне? Вот стаўленне, оно у нас такое практычнае, но всяком разе тых людзей, якія не зацыклены на нейкіх ацэнках і меркаваннях, і часам нават кажуць, ну мяне это менш за ўсё тычыцца, я как бы занадта нават паслядоўны нейкіх сваіх меркаваннях і ацэнках і каштоўнасцях, але ну часам, калі крытыкуюць людзей, што яны там перабываюцца, ну я заўсёды схільны людзей абараняць, і в тым ліку часам в такіх сітуацыях абараняю людзей, бо яны просто рэагуюць на сітуацыю, якая змянілася, і адпаведна нельга аднолькава ставіцца да тых ці іншых партыяў, людзей, палітычных лідараў, калі яны робяць нешта тое, но калі да іх уже немагчыма не змяніць стаўленне. Бачыце, якая так доўгая тырада для того, каб паказаць, што ну конечно то, што робіць зараз Трамп у замежнай палітыцы, выклікае в тым ліку мяне толькі выключна негатыўныя ацэнкі і эмоцыі. І я разумею, што ён робіць. Ён робіць, выконвае сваё абяцанне, которое, ну можа быць, тут розныя можа меркаванні пра яго там асобу характар, ну наколькі важна яму выканаць абяцанне, здаецца, што все-таки важна абяцанне, якое он дал, заключыць мір. І як ён его выконвае? Ён знаходзіць слабае звено з яго пункту гледжання, ну как-то вось надавіць на Пуціна в сённяшняй сітуацыі, калі ну Москва, Россия мае нейкую больш-менш ініцыятыву на фронте, там скажем, во всяком разе альбо стаіць, альбо прасоўваецца паціху, падпаўзае, і в гэтым сэнсе прымусіць Пуціна на моцныя нейкія саступкі Трампу не выглядае магчымым. Ён нашел, на яго думку, слабае звено Украіну, як ён думаў. І вось ён думае, што я націсну на іх, і яны пойдуць на згоду хутчэй зрабіць то, што я абяцаў і народу, і сябе, паколькі я тады буду выканаць сваё абяцанне, неважна якім коштам, вот именно. І гэта ну просто ганьба, што мы бачым апошнія, ну ганьба асноўным это ЗША і Ізраиль, которые галасавалі, не знаю у кого больш, да, ну с Ізраилем я, напрыклад, не здзіўляўся, але ЗША, ну это многіх здзівіла, і відавочна, што яны нават не падрыхтаваліся, бо тады бы яны сваіх там паднялі ўсіх саюзнікаў, ну такія, можа быть, небагатыя краіны там в розных частках свету, але не, здаецца, гэта і все было сенсацыяй для многіх, што ЗША так прагаласавалі, то бок не было ніякай падрыхтоўкі. Просто вось такі эмацыянальны напор, как это ціск і ну такая вядомая фраза, вот якой можна адлюстраваць менавіта палітыку і падыходы Трампа, вось буры і ціск вот такое, і я доб'юся, а там уже не важно, там я буду на гэтай Расіі можа па-іншаму ставіцца, буду я трымаць там вежовых рукавіцах, але зараз вот галоўнае мне добіцца сапраўды любым коштам гэтага замірэння. І гэта неправільна, это нехорошо. Дарэчы, можна я вот пераб'ю, просто каб далёка не адыходзіць ад той тэзы, якую б хацелася больш пашырыць. Таксама зараз ад цябе прагучалі словы такія, што нечакана ЗША прагаласавала на гэтай генасамблеі ААН па рэзалюцыі, якую прадставіла
Украины, якая асуджае расійскую агрэсію. Я сёння просто наткнуўся на гэты на допіс гісторыка Александра Пашкевіча ў Фейсбуку, які таксама казаў про тое, что вот нечакана, вот неяк вот все здарылася, і там ёсць каментар Валерыя Кавалеўскага. Так вось я просто процытую: гэта рыхтавалася загадзя, ужо тыдзень таму было вядома пра нежаданне ЗША падтрымліваць украінскую рэзалюцыю. Напярэдадні ЗША даслалі усім дэлегацыям заклік галасаваць за іх умоўна прарасійскі варыянт, які таксама галасаваўся сёння. Ясно, маецца на увазе нечакана з пункту гледжання того, што ў якім свеце мы живем і где мы, што мы ведаем пра Амерыку і як яна паводзіла апошнія там, не ведаю, 20, 30, 100 гадоў. В гэтым сэнсе то, што там нечакана з пункту гледжання гістарычнай адлегласці, а не з пункту гледжання там чакана это было 3 дні таму ці 5 дзён таму, это не так істотна. А менавіта як нейкі разварот, канешне, які водзе в гісторыю, ну я нават не сказал бы, что это разворот, но менавіта гэта конкретная резолюция, ну якую, я думаю, будуць вспоминать годами и Трампу, и США. Что бы там ни далей не было, ці сапраўды там гэты будзе той разворот от, ну скажем, от свету, от Европы, про які зараз шмат кажуць, які ажыццявіць адміністрацыя Трампа за свае там гады кіравання, ці гэта не удастся, не будзе, як, напрыклад, шмат чего апокаліптычнага гаварілі до першага тэрміна Трампу, калі ён прыйшоў да ўлады, а фактычна аказалось, ну нічога такога не адбылося з таго, што, ну скажем, там каркалі, прагназавалі многія занадта эмацыйныя людзі. В гэтым сэнсе зараз этот другі тэрмін так скажем, хвостка і так жвава пачынаецца, што ўжо такія спакойныя прагнозы даваць, што нічога не адбудзецца, уже ніхто бы, я бы не решился, паколькі сапраўды взяўся ён шырока, і галоўная ж справа не толькі, ну, в ім як нейкай асобе, справа тым, наколькі гэтыя ці іншыя рэчы падтрымліваюцца там амерыканскім грамадствам. І в этом сэнсе, дарэчы, што я хочу адразу сказаць трошки аптымістычнае, што ён павінен разумець, што гэта вось менавіта нейкі часовы такі тактычны ход, каб дасягнуць пагаднення, бо в цэлым, ну, амерыканскае грамадства і в цэлым і на фоне вайны, асабліва апошнія гады, як паказваюць шматлікія сацыялагічныя пытанні, настроена моцна супраць Пуціна, супраць Расіі. Не толькі, безумоўна, прыхільнікі дэмакратаў, але і прыхільнікі рэспубліканцаў, которые, ну, в Кангрэсе пераважна так адстойвалі, што вось гэтыя грошы, што мы даем Украіне, яны неправільна расходуюцца, ці трэба нам самім там такой ізаляцыянізм, што у нас тут столько сацыяльных праблем, у нас там одна аварія, другая аварія, а тут аддаюць Украіне сотні мільярдаў даляраў, звычайна павышаючы эту суму на самой справе. То вось, але тое, што мы типа за Россию, гэта вельмі малая частка таких уже затятых консервативных республиканцев, которые, что таксама парадоксально, которые по своей некой дурости бачаць Россия некий бастион вот этих консервативных там, не ведаю, семейных традыцыйных каштоўнасцяў, якім Россия, мягко скажем, не з'яўляецца своим рекордным узроўнем разводу, самозабойства, самогубства, забойства, злачынства и всего астатняга. Так что вот Трамп на пророссийской, я, ну, не то, что там прогнозую его, але я просто указываю на то, что ён можа вот эту свою зараз прорасійскую успрымаць як вот неабходнасць заключыць дамову, але в целом рабіць гэта основа сваёй палітыкі, но гэта не падтрымліваецца ні рэспубліканскай партыі, ні в целом амерыканскім грамадствам. Давай мы гэтую тэму пашырым і па двух трэках. Першы трэк гэта ўсё ж таки вось прарасійскасць ці как бы Расія скіраванасць Трампа і яго адміністрацыі. Колькі тут сапраўды прарасійскасці і вот гэтага менавіта трэка ў той бок, потому что ёсць розныя факты. Конечно, можна прыгадваць, что там нібыта там некалі там 30 ці 40 гадоў таму, калі там Трамп быў у Москве, яго там завербавалі, на яго там ёсць кампраматы, гэтак далей. Гэта одно, гэта канспіралогія, можа не канспіралогія, гэта спецслужбы хай разбіраюцца, але называючы дыктатарам Зеленскага, ён адмаўляецца называць дыктатарам Трампа. Путина. Ой, Путина, хотя да. мог бы и про Трампа называть. Да, ну это уже как бы это уже іншае, да. Можа дойдзе і до такого ступені как бы раздвоения особы, але тым не менш. Путина ён адмаўляецца называць дыктатарам, патрабуючы і заяўляючы аб пэўнай там страце легітымнасці Зеленскім. Ён чамусьці не патрабуе выбараў там, скажем, Путина, не патрабуе там, я не ведаю, отмены які
выбораў там парламенцкіх ці якія там былі ці рэферэндумаў якія праходзілі на захопленых украінскіх тэрыторыях і гэтак далей там как бы праводзячы зараз гэтыя выборы я слухаў інтэрв'ю аднаго з прадстаўнікоў адміністрацыі Трампа калі там по выніку гэтых перамоваў Саудаўскай Аравіі яго пыталіся что якія умовы выставляеце России то есть тое что яны выставляюць якія умовы Украіне ЗША там зразумела там адмова там уже ад захопленых там тэрыторый там уже не кажам про рэдказемельныя а якія России ну нам вот трэба спыніць войну дык умовы якія ну там вот трэба там каб вот люди не гінули карацікаючы хрень какая-то вот при расійскасць наколькі яна про выказывае тут сапраўды два слоя да я думаю першае что ну вот про что я казал тактычны слой да яны как-то ўспрынялі відаць не вельмі адэкватную Украіну ну можа быть за сваіх же самаўнушэння можа быть за нейкіх дзеянняў Украіны ўспрынялі Украіну як не самастойную адзінку і прэзідэнта Зеленскага як чалавека які іхні ну не ведаю як яшчэ падабраць слова вассал ну ясна что залежнасць вялікая ад паставак там і ад всего і подумалі что все что скажуць ён будзе выконваць паколькі мы ж дапамагаем а калі мы будем пагражаць спыненнем дапамогі то што ён будзе рабіць вось але ну можна нагадаць что Украіна змагалася і без захаду фактычна першыя месяцы войны Киев был адбіты так сказать без заходняй дапамогі заходнікі тады казалі Зеленскаму прапанавалі злетець з'ехаць з Киева і схавацца ў нейкай бяспечнай краіне ён застался і Украіна стала змагацца і там дапамога пашла ну, не так адразу там пасля некалькі месяцаў фактычна зараз канешне тое что Трамп можа быть нечакана для себе адкрые что Зеленскі его не паслухаецца что будзе адстойваць свой украінскі інтарэс чаму вот менавіта России не прапановвае ну я думаю тут па-першае яны штосьці прапановваюць что не хочуць сказаць публіцы па-другое яны ну сапраўды не ведаюць з чаго там пачаць что такое какие умовы ставіць России каб ее не спугнуть бо для Трампа ж відавочна з тым падыходам які ён сказаў там за 3 ну за один дзень да ну ладно зараз он кажа уже на гэтым тыдні вот про які мы размаўляем зараз альбо праз некалькі тыдняў он часто скадае нейкія канкрэтныя тэрміны которые злетаюць ему конечно ну вся его палітыка папярэдняга тэрміна аналізавалі людзі гэта вот буры і націск я забыл это слова да буры і націск а потым ён настывае да нейкай тэмы калі альбо дабіваецца чагосьці як ну нібыта ён дабіўся там з Мексікай і Канадай наконт гэтых тарифаў вось ну в СМИ добился як бы там был таксама разбор але вот ён им пагражал они после этого пошли на сустрач ему там узмацнілі межу змаганне супраць наркотыкаў на межы и так далее и он вот бачыце я пагражал тарифам яны адразу меня паслухались я тарифам уже не пагражаю так и он думает тут я буду что-то такое пагражаць адразу заключу ему галоўнае вот нейкі вынік да ён такі вот шоумен ему галоўны вынік тут же справа нас не клінецца на яго там спецыфічным характары а клінецца на тых паваротах палітычных вынікаў якія ёсць так вось ён да ён мы не бачым патрабаванняў да России бо ён боится ее спугнуть что самое страшное что калі Россия плюне выйдзе там з усіх перамоваў і апс А где обещанное замерение? И что робить? Допомагать теперь Украине великими снова миллиардами. Поэтому он боится спугнуть Россию, и поэтому трошки, ну, нават занадто прогинается перед ёй, что мы бачим там. Ну, але ёсць нейкі там вот прапановы Арктика, там обмен посольствами там, что на его думку повинна эту Россию, так сказать, притягнуть. Это тактичный. А есть другие, больше стратегичные, что мы показываем на телефон свой, бо ты ж часом рекламуешь там мой, ну, Facebook, Telegram, и не так давно, пару тыднёў... Подписывайтесь на телеграм-канал Виталия Цыганкова. Не забывайте подписываться на YouTube-канал Еврорады. Ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек. Ну и да, глядите программы Виталия на Белсате. Это и двубой, и студыя Белсат. Да, сёння двубой будзе даволі, мне здаецца, зацятая пара, менавіта абмяркоўваем Трампа, Украіну, Беларусь і максімальна прадэмакратычны антытрампіст, якім был заўсёды Кавалевскі, супраць Вусова, Павла Вусова, который, ну, все-таки як намеснік, ну, партыі, ну, скажем, руху вольнай Беларусі Зіновага Пазняка павінен быць все-таки больш протрампійскі. Мне цікава, як яны але читаючы телеграм-канал Усова, можна сказаць, што ён как бы іншы
гэта галоўная лінія. Да, іншая пазіцыя. Пра гэта я яго спытаю сваёй праграме «Двубой», якая сёння будзе вечарам в эфіры Белсата. Так вось... Да, дарэчы, я уже чакаю, уже калі мы там выйшлі на рекламную паузу, я яшчэ прагавару одну такую інфармацыю. Гэта усе нашыя стрымы, а также праграмы, відэо, навіны і все астатняе, якія робяць наши партнёры, вы можете паглядзець на адной пляцоўцы. Гэта стрымінгавая платформа Беларусь Tomorrow. Калі ласка, заходзьце, усё там ёсць, не толькі наша, паглядзець, так бы мовіць, у паўторы, але і іншыя таксама праекты наших коллег. Калі ласка, заходзьце, спасылачка ёсць у нас у каментатарскай, як это можна глядзець, праз якія прылады, праз якія это все гэтыя штуки, все можна. Асаблівае прывітанне Егору Марціновичу з Беларусь Tomorrow. Да, асабіста яму, да. Так я чаму сказал про свой телеграм, паколькі пару тыдзень назад, ці можа там тыдзень, я пісаў менавіта пра стратэгічнае стаўленне ЗША да Расіі. І я пісаў пра гісторыю, просто звярнуў увагу на факты, якія всім вядомы, но якія не все, можа быць, как бы складаюць в один ланцужок. Яшчэ падчас там грамадзянскай вайны, там поўдня з поўначу, Россия падтрымлівала поўнач, который был как бы супраць сепаратыстаў поўдня в гэтай вайне. Потым ладно, і першая сусветная. І пасля першай сусветнай, калі в России был голод, ЗША моцна падтрымалі гуманітарнай дапамогай, выратавалі савецкіх на той момант грамадзян ад смерці. АРА такая была арганізацыя. Потым ЗША фактычна усталявалі в 30-е 20-е гады у Савецкім Саюзе усю сучасную на той момант прамысловасць. Все это приехали американскія інжынеры, бізнесоўцы, банкіры дапамагалі. Я да што веду? Потым другая сусветная, так? Калі зноў Расія і ЗША былі разам. Ладно, потым холодная вайна, яны як бы змагаліся, але потым 91-м, калі здавалася б, паводле Ніцше, там, падаючого падштурхні, маглі падштурхнуць Расію. Нет, ЗША в 91-м, 92-м дапамагаюць і матэрыяльна, гуманітарнай дапамогай. Да, усе мы памятаем ножкі Буша, дзякуючы якім выжыла гэтая багатая краіна, у якой усяго хапае. Да, і можна спрачацца, але літаральна, асабліва з расійскіх рэгіёнаў, ёсць паведамленне, што людзі тыднямі фактычна харчаваліся некаторыя толькі гуманітарнай дапамогай, якая бясплатна раздавалася. Плюс палітычная падтрымка, калі можна было там как-то Расію, она ні на што не прэтэндавала, але ее прынялі васьмёрку, е, там сказать, во все сусветныя структуры, великая васьмёрка і гэтак далей. Толькі сярод, так сказать, лепшых астатніх краін. Карацей, пра што? Што гісторыя паказвае, што ЗША не вельмі хоча, скажем, стратэгічнай полнай паразы Расіі, то, што для нас, там, асабліва для многіх украінцаў зараз з'яўляецца, ледзь не аксіомай, да чаго трэба дабівацца. Образна кажучы, украінскіх танкаў на Чырвонай плошчы, да? Вот ЗША это не патрэбна абсалютна. Яшчэ нават 91-м годзе, калі ўж вспоминаць, можа нашы маладыя слухачы это не вельмі ведаюць, пасля путча, калі ўжо шла размова про тое, што стане Савецкім Саюзам, і шоў такі так званы новаагарёўскі працэс, калі Гарбачёў спрабаваў гэтай уже де-факто незалежнай рэспублікі аб'яднаць у нейкую супольнасць, саюз там ці садружнасць, то прыязджаў Буш, шэф СССР тады, фармальна кажучы, і выступал в Киеве, где адгаворывал украінцаў абвяшчаць незалежнасць, сказал, что лепш вы разом з Россией ідзіце да агульнай дэмакратыі. То, што казалі прыбалтам 89-90, давайте спачатку в СССР основным дэмакратыю, потым вы будете аддзяляцца. Маецца на ўвазе, што весь час как бы Захад, конкретно ЗША страшыла перспектыва полнага развалу і нестабільнасці ў Расіі. Это трэба разумець. Гэта гістарычна, і гэта не Трамп. Гэта праводзілі самыя розныя дэмакратычныя, там, умовно скажем, 90-е России допомагал Клинтон, и республиканские, там, Буш в конце 80-х, администрации. Буш молодший глядел в Путина, ведомая фраза, убачил там, что Стёна там его убачил, як она эта фраза гучала, некое сердце, ці что там ён убачил патриота. Карацей, шмат ее обсмеивали гэтую фразу, але сэнс тым, что, и паводле ядерной зброі, и паводле самого галоўнага зараз аргумента, гэта Китай, который является для ЗША
США все-таки, ну, оппонентом, скажем, мягко такое слово подберем, номер один, и Захад не хотел бы, чтобы Россия цалком отдалась в руки Китая, была бы его не просто молодшим братом, а таким экономичным и военным вассалом, и есть ожидание у Заходу, ну, будем говорить, да, тут все-таки разные интересы, прежде всего США, тут США, а не Захад, менавіта адцягнуць Россию от китайского боку, и для гэтага показатель, что он не хочет здесь змагацца США, что вот ровный партнер, просто то, что на фоне войны не могла оказать администрация Байдена и по идеологичных, и по неких, ну, пристойных просто мотивах, а у Трампа гэтай мотивы не працуюць, там некой сумленности, пристойности, и он кажа фактично открыто то, что есть, что да, нам Россия потребна, каб вось в змаганні с Китаем. Слухай, и вот яшчэ один трек, про які вот твои словы наконт того, что розныя сацыялагічныя пытанні показывают, что вот там грамадзяне там, скажем, США не падтрымліваюць, выступаюць. Слухай, памятаеш сацыялагічныя пытанні, якія казалі про тое, что пераважная большасць беларусаў не падтрымлівае вайну ва ўкраіне, что пераважная большасць беларусаў асуджае палітыку Лукашэнкі, якія праводзяць. Гэта не перашкаджала усім наўкол, пачынаючы ад Украіны і заканчиваючы усімі іншымі, казаць: ах, это вы усе беларусы такие, раз Лукашенко гэта зрабіў, гэта вы усе адным скопам адказныя, вы усе такие. Так зараз мы можем гордо встать и сказать: так вы, американцы, все такие, потому что ваш Трамп проголосовал на Генассамблеі у падтрымку России. И израильтяне, вы таксама все такие, як ваш Нетаньяху и ваш урад, які проголосовал за Россию фактично на Генассамблеі. Гэта сумная правда, что народы несуць адказнасць за, скажем, свое кіраўніцтва в той ці іншай ступені, и это вечная тема там, гэта война Путина ці война расейцаў супраць Украины. И ну, все больше людей кажут, что это война расейцаў. Приводишь и прыклады, як там они падтрымліваюць, як все им это падабаецца, там якія социология, вось. Але ну, в демократычнай державе, якой на сёння з'яўляецца США, гэта социология, настрой народа, это больш важны чыннік, чым, скажем, таких краінах, якія ты приводишь. Асабліва ва умовах войны, калі ну, кіраўніцтва вымушана рабіць тое, што патрабуюць сітуацыя, а не заўсёды падабаецца народу. Напрыклад, калі вот мы там про Дэ Голля читал там біяграфічную, калі умоўно, скажем, фашисты захапілі Францию, ну, скажем, частку Франции и пошли на это стварение этой сепаратной державы вишистской, то Дэ Голль з Лондона закликал всех працягваць сопротивление, то той француз, биограф, который пишет эту книгу, кажа, что калі бы на той момент проводился бы референдум во Франции, я упэўнены, все упэўнены, такие ёсць как бы далейшие, но некие меркаванні, что тады 90% французов сказали, какое сопротивление, не трэба нам ничего, слава богу, мы замирились с Гитлером, и он нас не будет больше уничтожать, и все. Але потым гістарычна Дэ Голль оказалася, что меў рацию. Так что, ну, часам все-таки в моменты войны трэба не звяртаць увагу на нейкі, умоўно, скажем, социальный настрой. То, что зараз, ну, скажем, может быть, в Украине отбывается, ці в Беларуси, але я чему сказал, что я все-таки прытрымліваюсь тэмы, ну, калі не браць вось гэтую тэму, что там, як многим людям легко все тлумачыць, вот Трамп, там, агент, да, мне так цікава, знаешь, у нас все жыццё было, что вот нейкія там ну, прихильники там советского ладу, все гэтые там ватники, яны вот яны маюць конспирологичное мышление, все тлумачыць, что Горбачев там агент США, там развалил СССР там и так далее, а теперь так бац, оказывается, что гэты люди с демократичными поглядами, яны маюць такое конспирологичное мышление, что все сусветные процессы от того, что Трамп там какие-то в конце 80-х съездил в Россию, там ему подклали каких-то там так сказать, идеологично правильных, может быть, дзяўчын, жанчын, и тому теперь он залежны. Ну, слухайте, как Россия компромат на его, что он там с кимсти там где-то спал, вот новина, да? Ну, по-моему, Трампу от этого Егорыч Лихоль, его судили недавно за это, ну, ведомо этот выпадок, коли он там порноакторке давал гроши за то, каб она молчала, что, ну, и так далее. Але я про іншае. Ці там тлумачыць, что Маск вот такі, паколькі ён там з Паўднёва-Афрыканскай Рэспублікі. Ну, калі ласка, я приведу
прывяду прыклады іншых амерыканскіх бізнесоўцаў вядомых. Альтман гэта стваральнік штучнага інтэлекта, ну першай AI фактычна кампаніі, яна працягваецца яго. Ён вельмі стал такім пасля асабліва нападу, габрэй паводле паходжання, пасля нападу в кастрычніку на Ізраиль, ён стал змагацца с этой там дэю, с этой вось паліткарэктнасцю в універсітэтах, которые нарадзіла вось гэтыя все антыізраильскія дэманстрацыі ў універсітэтах, стал абсалютным трампістам. Другі, напрыклад, Пітер Тиль, этот вядомы таксама інвестор, который в свой час вклал в таксама миллиардер. Ён фактично, короче, иммигрант, он немец, который в детстве переехал в США и тут уже стал миллиардером, вклал в Facebook там 500 тысяч и отрымал на выходе 500 миллионов праз столько-то годов. Один из самых таких гениальных инвесторов. И он в свой час Девенсу дал 10 миллионов. Вот тут он ей открытый, он живет, так сказать, в шлюбе гомосексуальным. То бок какую-то находите, вот я привожу самых разных людей, какие за Трампа. При этом кажется, вот все миллиардеры. Ну какие все? Большасць миллиардеров, она была за демократов. Это зараз они так, бачу, стали некоторые хутка переобуваться, там, типа як Google, там, отменять гэтые вот программы, гэтай diversity, разностайности, вот это DEO славутая. Не тому, что Трамп им загадал. Они сами давно, я думаю, ненавидели этой программы, але было не принято. А теперь можно, слава богу, теперь повесточка повернулась, и можно вернуться до нормальной конкурентности, набирать людей не паводле того, якое не приналежаць там расавай ці сексуальнай меншасці, а паводле іх просто прафесійных падыходаў, паводле іх прафесійных, а то ж былі афіцыйна зацверджаныя там квоты, калі ты павінен набіраць не лепшага, ты павінен набіраць прадстаўнікоў, так сказать, меншасцяў і розных палоў, каб запаўняць вот гэтыя нейкія кім-то установленыя правілы. Тым не менш, пытанне да цябе ад Артёма Шрайбмана. Дзякуй, Артём, што глядзіш нашы эфіры. Дарэчы, я прыгадалася, што нешта даўно вы не былі самі у нас у эфіры. Вы что это реальный Артём? Да, это реальный Артём. Он там роспіс пакінуў, ці што? Ён пакінуў это самае сетчаткі адбітак. Віталь, так што лепей для Украіны было б, каб перамагла Харріс, чым вось такі Трамп? Конечно. Я такое адчуванне, што гэта працяг нейкай вашай альбо дыскусіі, альбо можа быць рэакцыя на твае даўнейшыя выказванні. Может быть. Я не могу сказать, что ты вспоминал выказванне, что я там казаў, напэўна, што Трамп можа будзе не горш, да, магло такое быць. Но зараз мы сыходзім з таго, што, канешне, з пункту гледжання з гэтага канкрэтнага вузкага пытання, напэўна, для Украіны была лепш Харріс. Шмат крытыкавалі дэмакратаў і справядліва за то, што яны там стрымліваюць дапамогу, за то, што яны абяцаюць адно, а даюць менш, за то, што гэта дапамога пераважна ідзе амерыканскаму военно-прамысловаму комплексу. Вось. Але, я з тых людзей, которые з задавальненнем буду разважаць тым ліку і над сваімі нейкімі ацэнкамі, і рыхтуючыся да этого, я не так вспоминал свае указы, але могу сказать, что то, что робіць Трамп і в замежнай і внутреннай палітыцы, мяне, скажем, негатыўна ўражвае в тым сэнсе, что чакалася, что так вот возьмецца круто. То есть вось такая абмежаваная ці, скажем, стрыманая дапамога падчас Байдена, і вот якую хутчэй бы за ўсё працягнула Харріс, яна была б лепш, чым сённяшні дзень. Я про што говорил, і на што я настойваю, што все роўна была бы, перамагла б Харріс, прадстаўніца дэмакратычнай партыі, ці хто б не перамог там, калі Байден застаўся, но все роўна бы, так ці іначай, амерыканская адміністрацыя была вымушаная бы думаць пра нейкую спробу заключыць мірную дамову. Просто, не дамову, перемирение часовое, как сказать, спынение войны. Гэта уже стояло на повестке дня, неважно, кто бы перемог в Вашингтоне. Просто, что, конечно, демократы не дзейнічалі б такими методами, как зараз диковато трошки дзейнічае Трамп. Не называли б там Зеленского диктатором, не расстилаліся б перед Россией. Але, як бы они досягали б гэтай мирной дамовы, я не ведаю. Уперлась бы Россия ни за что б. И это просто был бы протяг такой вялотекучий, это там нам легко говорить, а люди ж гінуць войны, которые, Трамп лічыць, что неважно, як ён дасягне,
нават праз прыніжэнне Украіны, але вось гэта его кропка, гэта его, скажем, ну, мэта, яна перавышае все. Ну, то бок, ведаеце, як знакамітая фраза, да? У перамогі шмат бацькоў, таму паразы няма ніякіх бацькоў. Калі ён пераможа, то все, там, Нобелевская прэмія, павага і все. А якімі спосабамі, як это было дасягнута, гэта не важна, это так ён лічыць. Прытым я тут нават, ну, не схільны, што вот он менавіта як папуліст дзейнічае толькі нет, вот мы ж самі абмяркоўваем, што часам ён дзейнічае то, што не падабаецца, его рэйтынг зніжаецца зараз. Ён дзейнічае так, як не падабаецца, ён дастаткова ідэйны, як это не парадаксальна можа для некаторых прагучыць. Ёсць нейкія артыкулы в амерыканскай прэсе, якія даказваюць, што ён з там 1980-х гадоў, калі он впершыню дал інтэрв'ю Опры, ну, это самое славутае амерыканскае ток-шоу, што ён прыблізна тыя ж самыя погляды мае, людзі аналізавалі. Ён не менял. Только тады былі японцы, супраць іх ён выступал, што яны там нашу промысловасць загінаюць, мы павінны абараняць амерыканская, Америка first, это ён говорил в 80-м. То бок ён дастаткова паслядоўны ў гэтым сэнсе. І тут ён вот паслядоўна хоча, ну, поставить любым шляхам конец войне, і он лічыць, што гэта все перавышае тыя спосабы, якімі это дасягне. Ну, але гэта не так, большасць свету з гэтым не пагаджаецца. Спосабы і метады таксама маюць значэнне. Это як тая ж ідэя, пра якую я пачаў пачатку гаварыць, што, ну, ёсць нейкія ідэі, да якіх мы... А не, это мы перед эфиром говорили, што ёсць нейкія ідэі, вот там правыя ці левыя, ты за правых ці за левых. І чалавек скажа за адных, ему навешваюць адразу, так сказать, груш, а что, ты за правых, значит, ты та-та-та-та-та, там, фашист, а ты за левых, а ты-то что, за ГУЛАГ, да, за коммунизм, за расстрелы, значит, ты за левых, а за правых ты там за фашизм и так далее. Заўсёды можна утрировать нейкую, ну, палітычную падыходы і человека представить як нейкага, ну, неадекватного прихильника нейкіх крайнасцяў. Нет, человек бачыць нейкія, за что он выступает там, ну, вот як зараз я читал про нового Мерца, нового, фактично он будет премьером, канцлером Германии, и он як правый либерал, вот так его описывать, хоть ХДС, но але он не консерватор, правый либерал. Вот то, что мне наибольш близко, я правый либерал, але при этом, да, правый, але, ну, консерватор... Але не АДФ. Да, нет, да, и вот. И але либерал, да, але, ну, и, до речі, калі уж вспомнили Артема, то он, здаецца, в некой программе так само, и он казал, что мае праволиберальные погляды, хотя маё разуменне, раз ён слухае, ён, конечно, намного левее ад мяне стаіць. Вось. Его праволиберальные больш значна левее, чым мае праволиберальные. Вось. И я не тому, что я там не хочу называться консерватором, но все там, из моего воспринятия, все политичные тесты, якія я проходил, показывают, что я вот в этой правой нижней квадратику, консерваторы тут, вот либералы тут. Так, зразумела. Это отказ на Харрис, да? Это отказ на Харрис, бо да, бо ёсць нейкія, вот мне бліжэй там рэспубліканцы, но ёсць нейкія рэчы, которые зараз то, что робіць Трамп, ну ніяк, я про это кажу публічна, что это нельга падтрымаць, это неправильно, это дзікунства, гэта ганьба, гэта сорам. Карацей кажучы, Цыганкоў прызнаў, што ён памыляўся ў свой час, і Харрис была б лепш. Нет, я не про это. Я скажем, да, для Украины, да, то, что в внутренней политике робят нават Трамп и Маск, в значной ступени мне подобается, это может быть особной размовой, то, что люди боятся, что он там разгонит. Цікаво, что левые обороняют державу великую, левые обороняют эту бюрократию. А лево в внешней политике, конечно, это вот этот кавалерийский наскок. Я кажу, что мэта заключить перемирие, она была бы и у демократов, но, конечно, они поводили себя бы больше осторожно, пристойно и не так ганьбячи Америку, як гэта робіць Трамп. Ну вось, Артём, сумеснымі намаганнямі мы ўсё ж таки даціснули Цыганкову, і ён прызнаў свае памылкі. Такім чынам, Артём, зараз да вас зварот. Да вас зварот. Даўно не бачыліся, таму чакаю ў эфіры, спішымся пазней, дамовімся, спадзяюся на наступную сустрэчу. Але тым не менш, не забывайце чытаць и Артема Шрайбмана, до речи, так само телеграм-канал, да, як и телеграм. Можно поспеть всего Артема Шрайбмана, он же с кожного праса, так сказать, не зайздросьте. Вот, именно, хороший отказ, да. Я просто стараюсь, я Артему, ну, есть некий у нас в контакте, особисто казал, что что-то, вот мне подобалось, как они в апошнім там менавіта тему мою любимого феминизма брали.
так хацелася сярод іх там паўдзельнічаць, я бы таксама, але мне падабалася, як яны на трох там гаварылі, ну, в гэтай перадачке Сугак, Артём и Остапеня. Это было довольно прикольно. Все, таким чином, суцельная реклама. Подписывайтесь и читайте телеграм-канал Артема Шрайбмана, так само телеграм-канал Виталия Цыганкова. Глядите, часики тикают, глядите Двубой и студия Белсат. Ну, а самое главное, это не забывайте подписываться на YouTube-канал Еврорадио, глядеть нас, слухать, ставить свои подобайки, задавать свои пытания, расширывать, коли для вас это бяспечна. Ну и каб усё гэта ахапіць, калі раптам не паспелі, то Беларусь Tomorrow до ваших паслугаў. Так, Александр, может, что-нибудь наше внутри? Да, зараз аккурат таки и вернемся до вот белорусской темы. Александр, без заголовка, без слова Лукашенко в заголовку нас никто не будет глядеть. Ну, у нас и так амаль 900 глядачей, так что все нормально. Okay. А почему постоянно звучит тезис, что Трамп хочет закончить войну? И что это главная сверхидея? Если отказаться от этого, по-моему, ошибочного тезиса, по-моему, то все становится на свои места. Александр Корнышев. Ну, я трошки... Прабачце, ведаю это прозвище, я трошки не зусім разумею, в чым... Ну, может быть, насамрэч, как бы тезис, что он хочет закончить... ставится, ці хочет Трамп закончить войну. Да. Ну, а вот тады все, что мы это описываем, на мінах бачым, это для чего это робіць? Каб что? Каб после гэтага не разругаліся, война працягвались? Для чего? Это можно и так працягваць. Это ўсё ж таки, я так разумею, это супраць всё Китая по выніку павінна неяк быць скіравана, але як пакуль не зразумела. Хоча закончыць по тых палітыка-ідэалагічных прычынах, што мы казалі уже, ён абяцал, бо ён это лічыць сваёй там нейкай перамогай, ну і плюс, при всем, что можно, мы же не лезем в душу, как бы, але можно, что можно оценивать человека, ведаючи его шматлікія заявы публічна, такие люди, как там Трамп, Лукашенко, столько говорит, что можно все-таки некий психологичный портрет маляваць. И гэта, як бы все нават его вораги, все-таки пагаджаюцца, что он сапраўды, як бізнесмен, не любіць войну. Ён, як его, ведаеш, прыхільнікі падчас выбарчай кампаніі прыводзілі факт, это факт, што падчас яго тэрміна мінулага, это першы был тэрмін, дзе Америка ні з кім не воевала, нікуды не стрывала. Это не было там ни при Клинтоне, ни при Буше, все, они что-то влазили кудысьці. Вот Трамп один, который никуда не влазил. Это як доказ, что он не любит войну, он хочет их заканчения, он хочет выступать как миротворец. Может быть, как циничный бизнесмен, как хотите. Оценивайте это как некое злобное его ожидание, как это непригожее ожидание, это не важно. В дадзеным выпадку важен факт, что он это справді хоче. И ведаете, как я вспоминал, не публично в себе в голове, но можно сказать, гэтые словы про с мастером Маргариты Воланда, что я тая сила, якая як бы дакладна боюсь моліцца, сэнс такі, хоча праваднік зла, але выніку робіць добро. В гэтым сэнсе, можна так спрабаваць ацэньваць дзейнасць Трампа, калі яна да чагосьці прывядзе. Метады, канешне, метады гэта... і потым, ладно, мы говорим про метады, але пра вынік. Вот на сёння давайте думаць, прагназаваць. Вынік можа быць толькі пры умове, некае замірэнне, пры умове, пэўнай здачы пазіцыі Украіны, на сёння так выглядае, і пры умове, то, што гэта будзе не зусім тое, што как бы хацелось бы на сёння Кіеву. Іншая справа, што гэта весь час мяняецца, і там 22-м было одно, зараз кажуць, што некаторыя рэчы на сёння яны прыблізна былі падобныя на тыя рэчы, што там прапановаліся Кіеву в так званых стамбульскіх нейкіх дэкларацыях, калі памятаеце, яны хацелі уже замярэнне адбывалася, і пасля трох сёння ўжо, прабачце, 3 гадоў трэба прывыкаць да новай лічбы, пасля 3 гадоў вайны фактычна да таго ж прыйшлі, што прапановалася Расія пачатку. Гэта, конечно, нікому не будзе прыемна, але праблема ў тым, што другі варыянт, што нічога не адбудзецца, і ці Европа сапраўды, вот калі я хочу, каб мы все-таки сочли на нейкі іншы трек, як ты называешь, ці Европа сапраўды гэта от этого всего не зразумее сваю ролю,
она 2-3 гады асабліва не разумела, ну как бы она давала што ёсць, але не моцна павялічыла свае ваенныя выдаткі, тое што ад іх патрабаваў Трамп, і зноў такі скажем, што нехарошы Трамп это рабіў, што патрабаваў ад Еўропы, ці калі он прыязджаў тады в першы свой тэрмін в Германію і казаў, што вы робіце, вы купляеце ў Расіі газ і нафту, немцам казаў, помніце такія вядомыя кадры, вы будуеце паўночны поток, про которому будзе газ, і вы Расія агрэсор, это уже было пасля 2014 года, і вы этому агрэсору даеце грошы, каб яна потым, каб этот агрэсор потым на вас нападал, ну приблизно так, не говорил, немцы сидели, смеяліся, а выніку, ну, пачалась вайна, яны отрубілі гэтат пастаўкі газа, потым хтосьці невядома хто падарваў гэты паўночны поток, і выніку, да, выніку оказывалось, что такая, ну, логіка на той момант Трампа была правільная. Слухай, я так думаю, что ўсё гэта Трампам робіцца по выніку дзеля того, каб выцягнуць з яміны Лукашенко, у якую той потрапіў. Вот это его першы пункт, так сказать. Да, да. Ну так а что, поглядзі, хто думаў, что ледзь не ў першы месяц свайго прэзідэнцтва ад Трампа ганцы поедуць у Мінск. Все казалі про тое, что калі там тэма Беларусі, яна і так для США на нейкіх там 20-х ролях, а цяпер у сённяшніх умовах будзе на 40-х, а тут раз і там нейкія размовы, пра нейкія перамовы, пра нейкія выцягнення палітвязняў, з адмену там санкцый, як мінімум на калійныя ўгнаенні да банкі. То есть что? Ну, как бы не Трамп жа ездил, як правильно сказаў, вось прывітанне яшчэ раз в нейкіх сваіх эфіраў шматлікіх, которые стараюсь глядзець Артём Шайбман, што гэта якраз момант для нейкай, ну, кар'ернай магчымасці многіх амерыканскіх дыпламатаў. І ясна, што вось тое, што адбылося у Менску прыезды гэтага спадара Сміта, вось і нейкія перамовы закулісныя, гэта вось тое, што в дзярждэпе нехта адчувае, што, ну, па-першае, ёсць агульная тэндэнцыя, па-другое, ну, можна сапраўды зрабіць нешта такое яркае, за што, ну, атрымаць славу і гонар, там вызваліць палітвязняў беларускіх, і во всяком разе Трамп напіша сапраўды твіт новы пра сваю, так сказать, как все кепска было при Байдене, как все здорово при мне. Вось. Ну, а для этого, ну, неважно там, якія яны маюць палітычныя погляды, гэтыя амерыканскія чыноўнікі, бо там хтосьці яшчэ был пастаўлены большасць пры ранейшай адміністрацыі, але, ну, зрабіць нешта, не кажу там выслужыцца, это не люблю такія словы, людзі працуюць не толькі ж за там нейкія свае пасады, грошы, так. Это у меня от нагреву моих думок упал на вот микрофон, я его поправляю. Вось, але, ну, зрабіць такую нейкую камбінацыю, якая дапаможа вызваліць палітвязняў, гэта чаму бы не. І но тут мы вступаем сапраўды вот на гэта, што мы уже абяцалі, на беларускую тэму, на такую, ну, склізкую, скажем так, сцяжыну суадносін рэалізму і маралі, слушнасці нейкіх падыходаў і вынікаў. Вось, ну, что там вспоминать, не ведаю, Черчилля, который казаў, да, который больш за всіх заходніх палітыкаў не любіў бальшавізм і пра гэта выказывался, і пра гэта пісаў, і был, так сказать, вымушаны был, ну, и это не было іншого варианта в союзе со Сталиным, и говорил там самые пригожие словы про Сталина, покольки, так сказать, треба было перемагчы Гитлера большее зло. Так что это я просто привожу приклад таких моральных нейкіх пытанняў, так вось, наколькі, ну, в дадзеным выпадку, што важней, менавіта вынік вызвалення палітвязняў, ці то, што пры тым будзе пэўная, ну, што у нас самое страшное, легалізацыя Лукашэнкі, ці пэўнае, ну, скажем, прызнанне яго як суб'екта палітыкі. Вось каго беларусаў, хто турбуецца пра сваё, ну, жыццё, скажем, там, ці пра палітвязня, хто перажывае, хто там кепска спіць начамі ад кожных гэтых навінаў, скажы, правядзе пытанне Беларусі, скажы, вы за вызваленне палітвязняў, але пры гэтым, ну, нешта здарыцца тое, што можна ўспрымаць як легалізацыю Лукашэнкі. Якія, па-вашаму, будуць вынікі такога пытання? Мне здаецца, відавочна дастаткова. Ну так, я думаю, што ўсё ж таки большасць за вызваленне палітвязняў любымі сродкамі, і прычым, я думаю, што не толькі пераважная большасць у самой Беларусі, але і пераважная большасць беларусаў у эміграцыі. Замежжа, да, которые многія якраз прашлі праз гэтыя гестапы. Ну, але фактычна выглядае на тое, што Лукашенко і так зацвердзіў, ну,
сілавымі метадамі, дубінкамі амапаўцаў сваю унутраную, так бы мовіць, легітымнасць, нелегітымнасць, ну как бы права камандаваць і дыктаваць свае умовы. Де-факто кіруе Беларусі. Але вось гэта реально узурпатор улады. Гэта одно другое не адмяняе. І ён, ну не то, што там не абраны, не дэмакратычны кіраўнік, ён нават, ну, я слова прэзідэнт ні разу не ўжыў. Не то, што я за гэтым сачу. У меня просто няма такога слова в лексіке, калі мы кажам пра Лукашенко. З іншага слова, я, ну, некаторыя СМИ называюць там его дыктатор, узурпатор. Я думаю, это ничего, но мне как бы не хочется уживать такие ну, какие-то занадто эмоційныя акрэсленыя гэтыя вызначэнні, хотя де-факто так і ёсць. І ну, узурпатор улады это то, які незаконным чынам прысвоіў. Слухай, 4 гады ўжо фактычна прайшло з больш нават словы. І просто мне вось цікава, чаго ён да гэтага часу баіцца. Усё спрабуе нейкі так падпарадкаваць, чтобы ніякіх зменаў, ўсё нейкай чехарды баіцца, ўсё нейка то выбары робіць так, чтоб ну как бы увогуле ніякай магчымасці не было, нават там я не ведаю, там не то что голос падняць, але некую рысачку не там паставіць. Сёння ізноўку пра гэтую ну раней ўжо троху стварылі нейкі экспертны савет пры Савеце Рэспублікі, які будзе адказваць за прызначэнне чыноўнікаў, там падбіраць, там кастинг устраивать. І сёння кажа, задача гэтага экспертнага совета, чтобы мы, раздавая полномочия и передавая от президента вниз, не устроили чехарду в органах власти и управления, а чехарда может быть со стороны законов, которые мы принимаем. Что яны ўсё это? Я жыццёвы нейкі прыклад прыведу, калі там вот, ну неважно пра мужчыну, пра жанчыну, каб там не ўзбуджались некаторыя прыхільніцы розных ідэалогій. Ну скажу пра мужчыну, напрыклад, который апаліўся на нейкай там адной, ну, партнёршы жанчыне і потым кажа: "Всё, я теперь с женщинами, так сказать... Чем мужики козлы, все понятно. Да, да? Нет, женщины, да, ничего не маю там, да. Вось, я, покольки вот одна меня подманула, и с той поры я вот боюсь на некие исти относин. Это, боже мой, такая линия в масс-культуре, повсюду, в литературе, она довольно популярная, когда человек, опалившийся над нечем один раз, уже боится всего. Ну, Лукашенко, это, да, ну, банальные речи, это реально травма 20-го года, в широком сенсе мы называем 20-й год, не только с пункту гледжання, что народ может выступить, а и с пункту гледжання, что паўсюль же была здрада чыноўнікаў, ён іх там прызначал, ён іх там лілеял, грудью вскармливал, назначал их министрами культуры, и которых там послами в Польше и во Франции. А они потом чим отказали? Здрадой, закликами до санкций, закликами привести в Гаагу. Так что лишний раз будет, конечно, про это думать теперь и про кадры, и наконт народа. Что, боится, что репрессии? Но мне все-таки дается, вот так само была вечная такая, может быть, дискуссия с больше молодыми глядальниками, политологами, якія спрачаюцца, ці мае Лукашенко полный доступ до информации. Моя версия, ну, ясно, что там, так сказать, не маем непосредственно адтуль таких дадзеных, но з таго, што я назірал за ім, за палітыкай столько гадоў, что, конечно, мае. І якраз многім гэта і тлумачыцца его наедзення. То бок, мне здаецца, і рэальная сацыялогія ёсць, і паколькі спецслужбы па-ранейшаму маюць загады дзейнічаць, там адсочваць, ну, калі раней в СССР яны слухалі людзей там в тралейбусах, там ці на таксі, там такіх нейкіх на стадыёнах, просто задача была слухаць людзей і потым апісваць нейкія настроі. І это мы в гістарычных розных запісках мы это бачым, як выглядалі гэтыя запіскі, дастаткова адэкватна, да? Спецслужбы заўсёды лепш ведалі настроі насельніцтва в СССР, чым, так сказать, іншыя людзі. Так і тут, я думаю, у іх ёсць і там моніторинг соцсетак, і, можа быць, не ведаю, на вуліцах яшчэ слухаюць ці не, напэўна, зараз больш перайшлі на інтэрнэт, але я думаю, рэальны настрой насельніцтва ён ведае, таму яму яшчэ баяцца, ён ведае, што только пачнецца лібералізацыя. 2 разы вот его была, там і 2 разы она праводзіла спачатку в 10-м годзе да плошчы, а уж потым в 20-м годзе, і он уже думае: все, больш ніколі в маім жыцці, как бы ніколі зноў, як пра вайну кажацца, ніколі зноў уже ніякай лібералізацыі, ну хоць в нейкай ступені, можа быць там, калі з амерыканцамі дамовімся, вызвалю палітвязняў, і каб яны звалілі адразу, да, адно, бо ён баіцца нават, што там люди уже отсидевши столько, они застанутся в Беларуси, они подымуць нейкае там супрацьпаўстанне. Ну, я утрырую, але ну, только гэта можна патлумачыць такую умову, каб яны все з'ехалі за мяжу.
Потому что он реально боится, что снова пачнутся схвалевания. И ясно, что для этого и репрессии, и вся эта идеологичная праца от матшкол до всех мероприятий. Тебе не здзіўляе тое, что пасля гэтага артыкула ў Нью-Йорк Таймс, дзе з'явілася інфармацыя там і пра вызваленне, і пра планы нібыта далейшых перамоваў, больш нічога не было. А гэта ж было в прынцыпе как бы неафіцыйная інфармацыя, нейкія там крыніцы паведамілі. Намекаешь, что это был злив с боку России. Я намекаю про тое, что можа быть, ну да, съездил Смит, ну да, выцягнуў гэтых 3 людзей, асноўная амерыканца, грамадзяніна США, ну и пакетам яшчэ 2 астатніх чалавек. Ну прычым все ж таки один меў дачыненне да радыё Свабода, але а далей все гэтыя размовы про то, что а вот может мы сейчас вялікае вызваленне, там большая колькасць. Ясно. Что-то рыхтуется такое, что можа нічога не рыхтуецца. Не думаю. Ну это разовая такая акция и все. Нет, ну а чаму няма ніякіх больш каментароў, хотя бы там нейкіх там. Да их не было и до этого, это стало для всех нешаканностью. Нет, такое так не робится политика, как бы это кто-то сказал: я еду в Беларусь вызволять политвязняў, рыхтуйтесь. Такого не будет и не повинно быть это все. Ну але тая версия, что это специально там неяк прогучала она в СМИ, там будем абмяркоўваць, что гэта вось кто-то слил Нью-Йорк Таймс з боку России, каб сорвать гэтую патэнцыйную угоду. Ну я не думаю, что Россию так турбуе, скажем, вызволение белорусских политвязняў. Гэта тая ступень самастойности, назовем такое слово, которое Россия Лукашенко дозволяе. Ты со своими справами внутрибелорусскими разбирайся сам, мы тебе можем там, конечно, всякие Бондаревы, ясно, что это ад імя России денежуюць там. Политвязни это одно, але потым ідзе что там, зняццё санкций с Беларусь-Кали, вертание амбассадора. Ну, это-то Россия, чему кепска? Это хорошо Россия, зняццё санкций с Беларуси. Это только она хотела бы, тогда это в адрозненне от того, что кажуць некоторые наши демократичные политики, что это никак не паўплывае, это, безумоўно, зняццё санкций с Беларуси сегодня вот таких, реальных экономичных с тых предприемстваў, якія, а большасць з іх атрымалі санкции за того, что они працуюць на войну. Это только допомога России. Это да, в новом треку, где там Америка с Россией как бы разом, то какая-то да и того, что... Але ж все-таки санкции это переважно европейские. С Америкой и Беларусью вельми мало какой-то экономичной там масштабу экономичных супрацоўніцтва маленькие, а санкции основные, якія перашкаджаюць Беларусі европейские, это то, что 20-30% экспорту на Беларусь, с Беларуси в Европу, какие были до войны, они перетворились амаль в ничто и переключился на Россию, той бок. Вот, и это трэба Беларусь европейская. Но американская это больше для, конечно, калі там каліны, не думаю, что там миллиарды долларов, это меньшие суммы. Вот, але это больше, конечно, менавіта стратегічна. Ну, и трэба признать, что Лукашенко ж, как бы он не выказывался суперечливо, напэўна, Трамп ему, скажем так, падабаецца больше, чем европейские лидеры. Любые, все, может быть, акрамя Орбана, да. Ясно, что ему нават с некоторыми не хочется и там домовляться, там, як он тады, помните, в 2010 году выказывался про тых, кто приезжал до его, польский министр и немецкий министр, тут, так сказать, тады он, по-моему, выказывал свою эту фразу, что лепш быть там диктатором, чем геем. Да. Вот. Виталь, дякую вялікі, на жаль, трэба завершать нашу размову. Книжку, это значит, что уже наступный эфир закончился, да? Да. Ну, але тым не менш, я яшчэ раз нагадаю усім пра неабходнасць подписываться на телеграм-канал спадара Віталя Цыганкова, заходзіць на Белсат, каб паглядзець яго праграмы як мінімум, гэта двубой і студыя Белсат. Ну і безумоўна подписывайтеся на YouTube канал Еврорады, ставьте свои падабайкі, націскайце на звоночек, каб не пропусціць наши наступныя сустрэчы с Віталём. Ну і Беларусь Tomorrow, стрымінгавая платформа, калі ласка, заходзьце, там усе наши відэо, стрымы і наших партнёраў таксама. Ну і я звяртаюся да наших слухачоў і гледачоў са слаўнага горада Вены і слаўнага горада Браціславы. 1 сакавіка ў суботу буду у Вене, 2 у Браціславе. Будем размаўляць пра беларускую нацыянальную ідэю і прэзентаваць вось гэтую кнігу. Калі ласка, далучайцеся, глядзіце у сваіх мясцовых суполках беларусаў інфармацыю, дзе, у колькі, як і што. І прыходзьце, буду рады вас усіх бачыць. Да сустрэчы, жыве Беларусь.
Жыве, дзякую за запрашэнне.